Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну паколькі усім ужо ну не тое, што можа быць надакучылі, але ўжо можа дзесьці і аскоміну наелі там навіны, эфіры, размовы пра выбары ў коардынацыйную раду, палітычнае жыццё, скандалы с Азаровым і планам перамога, то мы з вами нарэшце паговорым пра прыемнае, таму што з намі на сувязі адкуль вы думалі б, можна сказаць, з самага сэрца Амерыкі, таму што я вось раю вам просто паглядзець на мапу і паглядзець, дзе знаходіцца Дэнвер штата Каларада. Это ў самым цэнтры Злучаных Штатаў Амерыкі. Так вось менавіта адтуль да нас на сувязь, нягледзячы на тое, што ў яго там 7 гадзінаў раніцы, выйшаў фронтмен гурта Джей Морс Уладзімир Пугач. Добрый дзень, Уладзімир. Вітаю, Зміцер. Ты уже нават паспеў засумаваць такое адчуванне, нешта там гавора, а мне спаць хочется. Расскажи. Не. А чаму такий график, что я устаю весь час прикладно у 4, у 5, так что мне тут уже звыкло нормально рано вставать. Слухай, а чаму такі графік? Ну, чалавек паехаў адпачыць, тусануцца і кожны раніцу уставаць о 4-5. Навошта? Ну, тому что у меня пералёты амаль что кожны дзень. Справа ў тым, что я тут не просто на адпачынку, і ввогуле, я б сказал, мне на адпачынку, а то, что адбываецца зараз со мной, гэта такой шэраг сустрэч з беларускімі дыаспорамі, такія творчыя вечары, калі мы сустракаемся, размаўляем, спяваем разам. І вось беларусы, якія распаўсюдзіліся па свету, асабліва пасля 2020 года, якія стварылі суполкі, сталі актыўна прасоўваць беларускую культуру, беларускую думку з дапамогай, у тым ліку, і тваіх наведванняў Злучаных Штатаў. Вось я еду таксама, прыехаў таксама сюды, уже 11 наведу 11 суполак і пералёты амаль што кожную раніцу, таму встаю даволі рана. Зараз вось у Каларада учора была сустрэча з суполкай беларускай Дэнвера, вельмі цёпла. Давай, Уладзя, пачнем, можа быць, з самага такого, трошку вернемся на пэўны час таму і давай ад пачатку. Як нарадзілася гэтая ідэя тваёй паездкі, тваёй вандроўкі, гэтага твайго умоўнага тура? Як ён складаўся, як нарадзілася ідэя? Ну, шчыра кажучы, ідэя склалася яшчэ пасля таго, як мы з табой 2 гады таму разам праехаліся ўжо з канцэртамі, калі мы былі гуртамі з Вольскім, і з табой, і наведвалі такі вялікі дыаспоры ў вялікіх гарадах. Тады ўжо было зразумела, што ахвота і было б варта наведаць большую частку беларускіх дыаспор, якія тут распаўсюдзіліся ў Злучаных Штатах. А ў гэтым годзе мне просто прапанавалі актыў беларускіх дыаспор, есть тут у іх у Фейсбуку, падаецца, беларусы ЗША или нешта так, нешта падобнае называецца у іх суполка. Яны прапанавалі мне вось эти сустрэчы, 15 гарадоў адклікнуліся на тое, каб вось я да іх прыехал, і мы сустрэліся. Вось так яно і адбылося. Я, напэўна, пагадзіўся, і мы размеркавалі план, знайшлі час, вось менавіта зараз, у траўні. І вось я ўжо дзесьці пасярэдзіне свайго маршруту, даже трохі бліжэй да канца. Раскажы мне, я просто ведаю, як у мяне, у маім выпадку гэта было, там у дыаспары, у беларусы ЗША, яны усе гэтыя суполкі ўсіх гарадоў, яны ў прынцыпе камунікуюць паміж сабой, у іх ёсць такі агульны чат, закидываецца кімсьці з ініцыятараў такая ідэя, умоўна кажучы, а давайте вось тут ёсць магчымасць прыняць Уладзіміра Пугача, хто за? І там гарады паміж сабой, там параіўшыся ў сваіх суполках, кажуць, я там, я. Вот як у тваім выпадку гэтак жа сітуацыя адбывалася?
Но я про тое пытаюсь і распавесці. Я-то ў гэтым чаце меня там няма, бо я дакладна не ведаю, як гэта было, але як мне растлумачылі, менавіта так гэта і было, што яны паміж сабой размеркавалі даты, хто гатовы, хто не гатовы, і вось потым са мной связаліся і сказалі, што вось ёсць 15 дат, 15 гарадоў, калі ласка, вось прыязджай, і я згадзіўся з задавальненнем і сустрэцца са сваімі, паглядзець чарговы раз Амерыку, і нават сярод гэтых гарадоў былі тыя, у якіх я ніколі не быў, таму што я да гэтага три разы ўжо был в Амерыцы. Але вось у Дэнвере, напрыклад, упершыню. І ў дадзеным выпадку, знаеш, я праехаўшы таксама тады 10 гарадоў ЗША і 3 гарады Канады, і калі вот гэта пералёты фактычна, ну ледзь не кожны дзень альбо там праз дзень, вельмі стамляешься. Это падаецца з вонку, калі ты сам не ў працэсе, што о, клас, ты туды-сюды лётаеш, усё паглядзеў. Як табе даецца вот гэты маршрут? Адна справа там пераляцеў і нават сустрэўся і пагаварыў, а другая справа ладзіць такія творчыя сустрэчы, як у цябе, калі гэта не толькі размовы, але гэта і песні, і спевы, інструмент з сабой, і наладкі, саундчекі і ўсё астатняе. Як ты вытрымліваеш? Ну, скардзіцца я не буду, але напэўна гэта не вельмі лёгка, калі такія блокі, асабліва вось у меня такімі блокамі атрымліваецца пералёт і ў гэты же дзень канцэрт. На заўтра пералёт і канцэрт. І вось напрыканцы такога блока уже батарейка садзіцца, хочется трохі адпачыць. У меня вось так яно размеркавана. 4 канцэрты, потым 3 дня адпачынку, потым опять 4 канцэрты запар. Вось. Ну, цяжка, асабліва, калі ты, напрыклад, з Сіэтла трапляеш у Каларадо, у Дэнвер, які знаходзіцца 1,5 кіламетра над узроўнем мора, дзе паветра разрежанае і дыхаецца даволі цяжка. Уже спевается поготов. Вось, ну такие нечаканочки. И вчера мне пытались, а ці не тяжко вам, пан Владимир, спявать? Бо Стинг тут скардзіўся, калі быў, што цяжка. Говорит, это Стинг слабак, а мы-то беларускія музыкі. Я просто узгадал, что калісьці до 15-годдзя гурта Аджиморс мы ладзілі канцэрт на 10 километрах у самолете. И так само был сюрприз нечаканочки, что вельмі цяжка працуе дыяфрагма ў разрэджаным паветры. Але, ну, карацей, адказваючы на твоё пытанне, напэўна, гэта не просто, але цікавасць і такі імпэт, вось гэта такі стан арганізму, калі ты вандруеш, заходзішся ў таком режиме энергосхавання, і при гэтым при ўсім ты і траціш энергію, ты ее і атрымліваеш назад, таму яно неяк так балансуе. Скажи мне, ласка, а вот гэтыя сустрэчы, творчыя сустрэчы, ну безумоўна ж гэта не тое, что там вялікі канцэрт, вялікі апарат, прыйшлі людзі выключна паслухаць і ўсё. Творчая сустрэча это іншае. Ты сядзіш фактычна, ну умоўна кажучы, такія вот на дворыке, на кухні, людзі побач з табой, і ты размаўляеш, ты спяваеш. Наколькі вот цікавасць вялікая у кожным з гарадоў, якіх ты ўжо пабываў, наколькі адгукаецца у мясцовых беларусаў беларуская тэма, якую з сабой вязе Владимир Пугач? Ну, па-першае, так, ты прав, абсалютна, гэта зусім не канцэрты, не сольныя канцэрты, гэта і выглядае як творчыя сустрэчы, дзе мы садзімся там умоўна ў кола, і мы размаўляем. Ім вельмі цікава, як складаецца зараз жыццё ў Беларусі, як складаецца жыццё ў беларусаў, якія жывуць вось зараз у памежных з Беларусі краінах, Польша, Літва, як там уладкаваліся, як вось гэтыя палітычныя працэсы зараз адбываюцца, які ты узгадаў трохі вышэй. Ім вельмі цікава, і чым падобна адна на адну суполкі, для іх такія сустрэчы гэта нагода ўзгадаць, што яны таксама беларусы, што яны не цалкам распусціліся ў іншаземнай культуры, што есть нешта, што іх аб'ядноўвае, і вось у тым ліку маі прыезды, для іх такая нагода сабрацца, бачна, як яны радуюцца не толькі таму, што прыехаў да іх артыст, а тое, што яны зноўку сабраліся і пабачылі адзін аднаго. І вось гэта энергія пазітыўная, прям бачная, літаральна бачна, як яна вот яскравіцца ў паветры.
Дарэчы, ось ты ўзгадаў сам, што ім вельмі цікава тое, што адбываецца у тым ліку ў палітычным жыцці. Глядзі, я у гэтую суботу быў таксама у сваёй чарговай прэзентацыяй тут побач у Лодзі, вот гадзіна цягніком ад Варшавы. Я прыехаў, мы размаўляем, як звычайна, это пра нацыянальную ідэю. Да мяне людзі падыходзяць і кажуць: а што там у каардынацыйнай радзе, а ты прагаласаваў? І вот глядзі, мы з табой размаўляем, а нам пишут, мадамы піша: одно пытанне да Владимира, галасавалі? Слухайте, ну напэўна, цікавасць в том, что я шмат з кім асабіста знаёмы, тых, хто балатуецца зараз туды, і мне шмат людзей дасылалі свае спасылкі з прапановай за іх прагаласаваць. І напэўна, я прагаласаваў, але я не буду зараз абвяшчаць публічна, просто каб не пакрыўдзіць тых, хто меня прасіў, а я адмовіў. Вось такой шчыры адказ вам дам. Ну, пытанне ж было такое: галасаваў ці не, пакуль што не спрабавалі дамагчыся адказу на тое, за каго галасаваў. Так што напэўна галасаваў, і на мой погляд, гэта вельмі добра, што палітычнае жыццё жывое. І як бы там не крытыкавалі тое, што адбываецца, як бы там не падабалася, а галоўнае, што оно ідзе, галоўнае, што оно ёсць, галоўнае, што няма заняпада. І вось для мяне вось гэта галоўнае. Так, таму палітычнае жыццё па-за межамі Беларусі жыло, якісьці момант яго можна будзе перанесці непасрэдна ў глебу радзіму і перасадзіць туды. Слухай, ну я вот пералічыў, узгадываў, хто ездзіў з такімі ж вот вандроўкамі за апошні час, вот кшталт тут, як ты прыехаў зараз творчымі сустрэчамі. Ну і у галаву, безумоўна, прыйшоў Лявон Вольскі, ну калі ўзгадваць тыя паездкі 2 гады таму сумесныя. Вельмі часты госць у ЗША гэта Зміцер Вайцюшкевіч, Сяржук Доўгушаў. Ну вот і ўсё, Стыльскі быў таксама недавно, але ў яго быў такі каротенькі тур. Маляваныч. Вот, а калі браць такія вось не музычныя, а больш, можа быць, такія культурніцкія агулам, то, безумоўна, Маляваныча быў вельмі вялікі тур. Ну і вось я праехаўся, я ўжо казаў. І адна справа, умоўна кажучы, ну калі бярем музычны складнік, Сяржук Доўгушаў, яму там проста народныя спевы, ён пастаянна тое, чаго людзі чакаюць, там што-небудзь такое народнае, завадное, з глыбінь беларускай душы. А вот калі ты на творчай сустрэчы, ад цябе не просяць, каб ты там, ну, умоўна якую-нибудь акупалінку заспявайце нам? Не, такого не адбываецца, таму што у меня хапае матэрыялу. То есть, ну, даволі по-рознаму адбываецца. Ёсць суполкі, дзе большасць людзей прыехалі сюды яшчэ до таго, як склаўся гурт Джейморс, і яны ведаюць пра нас не з канцэртаў, а толькі па запісах, па Ютубу, па тое, што распавядаюць там сябры з Беларусі. Ёсць суполкі, дзе літаральна большасць прыехалі сюда нядаўна, які былі на канцэртах Беларусі. І так вот, адрознення няма паміж тымі, як успрымаюць і ты. Яны ім цікава паслухаць. Я распавядаю пра песні, які былі створаны яшчэ до 20-го года ў Беларусі. Я распавядаю пра песні, якія стварыліся з цягам 20-го году і як паўплывалі падзеі 20-го году на творчасць і маю, і там калег. Я распавядаю пра вось гэты цыкл сінглаў, які ўжо з'явіліся ў межах эмігранцкага коска перыяда нашага. І я веду размову, я все, пра што спяваю, все каментую для іх. То есть каментары гэта хутчэй такая аповесць, апавяданне такое пра гісторыю стварэння і там, не знаю, развіцця і жыцця гурта Джейморс. Таму незалежнасці, ці ведаюць яны мае песні, ці ведаюць горш нашы песні гурта Джейморс, это даволі такое цікавае апавяданне, якое варта было б паслухаць, мне падаецца, нават калі ты не прыхільнік гурта. Ну так, і якія эмоцыі, якія рэакцыі, ці ёсць на сустрэчах тыя людзі, беларусы, моладзь асабліва, якія ўжо нарадзіліся у ЗША, і ўсё беларускае для іх это такое нешта вау, што это было? Ну, моладзь, якая нарадзілася ў ЗША,
даволі регулярныя наведвальнікі вось гэтых моих вечароў, я вось могу сказаць, тому что уже 11 учора быў. І тут залежыць все ад бацькоў. Ёсць бацькі, якія выхоўваюць сваіх дзяцей тут і сочаць за тым, каб беларуская культура ў іх заставалася. А ёсць такія, якія ігнаруюць гэта, і напэўна дзеці нават не беларускай, там не расійскай, ніводнай славянскай мовы не ведаюць толкам, толькі па-ангельскі размаўляюць. Такі, напэўна, не прыходзяць, але тыя, хто прыходзяць, бачна, што бацькі шчыравалі, каб яны гэта перанялі ад іх, каб яны вот гэту кавалачак беларускую культуру захавалі ў сабе. Учора, напрыклад, была моладзь, якая з цікаўленнем паралельна з тым, як я там спяваў нейкую песню, імгненна знаходзілі ў гугле тэксты і спявалі разам. Вось, гэта ёсць. І якія адчуванні, яны вельмі дзякуюць, таму што, я вось скажу, для іх гэта нагода сабрацца разам і пачуць сябе беларусамі, і ім гэта вельмі вельмі падабаецца. Вось, і яны вельмі шчыра рэагуюць на вось гэтыя творчыя вечары. Падаецца, што ім падабаецца, і запрашаюць яшчэ, і бачна, як у сябе на вачах яны імгненна дамаўляюцца на нейкую наступную сустрэчу, нагоду сабрацца разам. Ім гэта вельмі падабаецца. Дарэчы, мне цікава рэакцыя на твае песні, на твае словы ад двух катэгорый людзей. Першая катэгорыя, ты пра яе сам узгадаў, гэта тыя, хто даўно з'ехаў, тыя, хто не застаў увогуле у Беларусі, умоўна кажучы, нават пачатку гурта Джэй Морс, хто пра яго, можа быць, і да этой сустрэчы і не чуў ніколі. І вот зараз яны просто прыйшлі на беларускае і слухаюць цябе. То есть вот с аднаго боку, якая рэакцыя ўсё ж таки, якія эмоцыі у іх, і з другога боку, я таксама узгадаю зараз вот сваю сустрэчу у Лодзі. Да мяне па заканчэнні сустрэчы падашлі две дзяўчыны і сказалі: калі ты пачаў гаварыць, узгадваць і штосьці аналізаваць 20-й год, нас так трыгернула, што мы не ведалі, што рабіць, пачаць плакаць і крычаць прямо тут у зале ці выскачыць на вуліцу. Хаця мы думалі, што ўжо прайшло 4 гады, і гэта ўсё папусціла. Так вот, рэакцыя такіх людзей на твае песні, бо ўсе ж такі гэта как бы таксама твае песні, гэта асабліва апошнія, гэта як такі на спускавы крючок для трыгера. Так, я цалкам згодны. На кожнай імпрэзе ёсць людзі, якія вельмі эмацыйна рэагавалі і рэагуюць, і я бачу гэтыя слёзы. Я бачу, як людзі плакалі. І я просто не аднашу это к тому, што менавіта песні. Мы просто праз песні, праз нашы размовы стваралі вось гэтую атмасферу, якая аднасіла нас на падзеі 20-го года, якая ўзгадвала, і это вельмі ўплывала на атмасферу мерапрыемства, і людзей трыгерыла, сапраўды было такое. І плакалі, і падходзілі людзі абдымацца, якіх ты упершыню ў жыцці бачыў, і бачна, што ты для яго родной чалавек, і ты ж такі же пачуцці у цябе да яго мігненна. І вельмі рэдка такое адбываецца, такая шчырасць, чысціня ў адносінах. А што тычыцца людзей, якія ўпершыню слухалі, так, іх прыкладна палова, мне падаецца. Вось людзей, якія... Ты прыходзіш і спяваеш песні для людзей, якія не ведаюць ні хто ты, можа, яны падрыхтаваліся да сустрэчы, паслухалі якісь песні там учора, пазаўчора, але для мяне гэта такі іспыт. Ты нібыта спачатку ўсё пачынаеш. Ты не прыходзіш на падрыхтаваную аўдыторыю. І мне вельмі прыемна, што вось, напрыклад, учора падашлі людзі і кажуць, што мы вас раней не слухалі, а зараз будзем слухаць, нам вельмі падабалася. Дзякуй вялікі. І колькасць тваіх прыхільнікаў праз гэта становіцца больш. І мне гэта вельмі падабаецца, што ты павінен трымаць сябе ў форме, што кожны раз ты сустракаешся з людзьмі, якім спачатку патрэбна растлумачыць, хто ты, што ты,
якая твоя музыка, што ў ёй закладзена, якія сэнсы ты несеш там і так далей. Ну вось, і гэта трымае ў форме. І яшчэ один момант, ўсё ж таки людзі, якім вот гэта нагода нарэшце сабрацца і с аднаго боку і паміж сабой і по-другого, вот чалавек, умоўна кажучы, прыехаў там с вялікай зямлі і хочацца яму нешта сваё данесці, нешта расказаць, некія вот чым жыве мясцовая дыаспара, мясцовыя беларусы, што ім баліць, і вот яны да цябе прыходзяць з такімі размовамі. Наколькі часта такое здараецца і ці хапае сіл выслухоўваць, і што ў асноўным нясуць? Гэта здараецца абсалютна на кожнай сустрэчы, і яны іх турбуе часцей за ўсё тое, што яны перажываюць за тое, каб захаваць вось гэтую суполку, якая ў іх стварылася, пераважна гэта ўсё адбылося ў большасці дыаспор у свеце беларускіх у 20-м годзе. Яны зараз турбуюцца пра тое, каб захаваць вось гэтую сувязь, якую яны стварылі ў 20-м, каб зноў не распусціцца ў амерыканскай культуры ў даным выпадку, каб не згубіць адзін аднаго. І вельмі шчыра радуюцца нагодзе сустрэцца разам. Вось я б так это выразіў. Я ім на гэта адказваю, што так вы рабіце мерапрыемства, ці то прыехаў нейкі артыст, ці то прыехаў Зміцер Лукашук і прапанаваў учора, дарэчы, ці то просто дранік фэст які-то вы свой, ці купальні, прыдумайце самі нейкія там нагоды сустрэцца. Сустракайцеся, камьюніці будзе жыць далей. Вось такі прыкладна ў нас наратывы ўзнікаюць. Слухай, ну ты ўжо здолеў аб'ехаць розныя такія, умоўна кажучы, і часавыя паясы, і кліматычныя паясы. Я побачыў твоё цікавае відэо, мне там скінуў наш агульны сябра з Тэхаса, як ты там час вольны бавіў таксама. Якія ўражанні ад ЗША вот увогуле? Я разумею, што яны розныя, і Сіэтл ад Тэхаса вельмі розныя па ўражаннях мясціны, але тым не менш, вот твоё ўражанні. Ну вось, у меня главная эмоция ад Злучаных Штатаў, і якая склалася не зараз і не мінулым разам. Я уже 4-й раз в Амерыцы, і кожны раз у меня атрымлівалася вельмі шмат вандраваць. Я калі полічыць, напэўна, уже где-то 25 штатаў наведаў. Так вось, главная эмоция для мяне гэта вот именно гэтая разнастайнасць. Мне триггерить менавіта ад гэтага, что ты можешь в межах одной краіны пераляцець з места, дзе плюс 38 і пальмы, до места, дзе увесь час ідзе дождь, як Сіэтл, а потым месца, дзе 1,5 кіламетра над узроўнем мора, як у Денвере. І все гэта одна краіна, дзе жывуць абсолютно розныя людзі, з рознымі нейкімі звычкамі, з рознымі стаўленнямі да жыцця, з рознымі палітычнымі стаўленнямі. Ну, вось, дзесьці пустыні, дзесьці горы, дзесьці мора. Вось, і ты вандруеш і просто атрымліваеш асалоду ад разнастайнасці жыцця. Вось. Ну і, напэўна, гэта сапраўды свабодная краіна, што б там не казалі. Пытанне, якое у свой час мяне паставіла ў такую, ну, не тое што ў тупіка, у неяк так замяшальніцтва, я табе пераадресую. А вот беларусы у розных дыаспарах, у розных краях ЗША, беларускія дыаспары, яны адрозніваюцца? Калі і так, то не моцна. Ну, шчыра кажучы, у межах сваіх сустрэч я гэта не заўважыў. Напэўна, клімат трохі ўплывае на тэмперамент, як высветле. Чым цяплей, тым больш схільны людзі да ляноты, мне падаецца, гэта ўвогуле так везде. Але ў прынцыпу, вось як я бачу людзей у дыаспарах, гэты вочы гарячыя, гэта вось эмацыйнае абвостранае адчуванне гэтай сустрэчы, гэта было прыкладна везде аднолькава. Незалежна ад таго, ці дождь на вуліцы, ці плюс 40, як 38, як в Тэхасе было. Так, ну што ж, ты сказаў 15 у цябе будзе агулам 15 гарадоў у тваім гэтым туры, аб'ехаў ты ўжо 11, пералічваць не будзем, бо і шмат, і раптам што забудзем, людзям будзе крыўдна. Што засталося наперадзе? Вось я дзякую, што запытаўся. Я хацеў прапанаваць людзям, якія глядзяць, знаходзячыся ў Злучаных Штатах, калі будзе магчымасць, то 30 траўня у меня Атланта, 31 Чикаго,
карацей, не так будзе. Атланта, Шарлот, Чикаго і Тампа. Гэта 4 горада, якія засталіся, а даты і месцы, дзе будзе праходзіць сустрэчы, можна знайсці, напэўна, вось у Фейсбуку беларусы ЗША. Там что-то ёсць. Прыходзьце, калі ласка, я буду вельмі рада вас бачыць. І там на гэтых сустрэчах я дарэчы зараз попрошу нашего СММщика, каб кінуў спасылочку на сторонку у Фейсбуку беларусы ЗША нам у каментатарскую, там можна будзе паглядзець больш падрабязна і даты і мясціны. Ну і сапраўды на ўсіх гэтых сустрэчах можна не толькі паслухаць, паговорыць, паспяваць разам с Владимиром Пугачем. Можна, он бачыце на экране, якая у яго жилетка, можна падысціся ў яе паплакаць, калі што, пра свае там мясцовыя беларускія праблемы. Альбо нешта перадаць у Варшаву, я ўвесь час прапаную людзям. Каму можа нешта перадаць у Варшаву патрэбна? Там документы, может, ежу какую. Ежу, это уже голодаете, да, как там в этом фильме? Гречку там, да. Ну, американскую. Зразумела. Так, ну что ж, ну и на завершение. Вы ж творчие люди, вам же ж хлебом не корми, дай подглядеть каких-нибудь эмоций, тэмаў, сюжетаў для новых песень, новых твораў і ўсяго астатняга. З чым вяртаешься? Ну, яшчэ не вяртаешься, ну, але можа ўжо у заплечнік там творчых знаходак нешта там задумаў, назбіраў сабе. Ёсць уже что-нибудь такое, что по выніку гэтай поездки нейкія такія вот думкі про песню, а то уже про альбом, а то яшчэ про што? Ну, шчыра кажучы, адчуванне, што уже поўныя кішэні эмоцый ёсць. Інвентарызацыю яшчэ не праводзіў, але магу сказаць, што вось паралельна з маімі вандроўкамі, а зараз у Варшаве ў студыі ідзе праца над новымі песнямі, мои хлопцы записываюць зараз інструменты музычныя. Я адсюль з Штатаў дасылаю дэмо-вакалы. Карацей, мы працуем паралельна з гэтым, таму што напрыканцы альбому пачатку наступнага года будзе новы альбом, і, дарэчы, увосені мы святкуем 25-годдзе гурта. Калі ты не супраць, я абвешчу, што 2 лістапада у Варшаве ў Стадоле пройдзе вялікі канцэрт, прысвечаны 25-годдзю гурта, і ўсіх таксама запрашаю. Ой, ну, безумоўна, яшчэ да таго часу мы сустрэнемся тут у Варшаве ў студыі Еўрарадыё, прагаворым пра гэтую тэму, будзеш не адзін, можа, з кімсьці з хлопцаў, паспяваем у жыўца, але рэкламы лішняй не бывае. Можна еще не сказаць і потым нагадаць у чарговы раз. Так што такім чынам наперадзе у Владимира Пугача яшчэ 4 гарады ў Злучаных Штатах Амерыкі, каб паглядзець, дзе вы можете яго напаткаць, ці, можа быць, куды пад'ехаць, побач знаходзіцеся. Калі ласка, заходзьце на старонку беларусы ЗША. Ну, а сустрэчы ў Варшаве, гэта сустрэчы ў Варшаве, яны, безумоўна, будуць, тым больш, што я ведаю, па вяртанні тут чакаюць яго таксама вялікія планы, і гэта не толькі праца ў студыі над новым альбомам. Я тут днямі у горадзе сустрэў Олега Гарбуза, мы тут кое-што ўжо задумалі разам, так што Уладзя ведае, пра што я гавару, таму што яны разам з Гарбузам такую вельмі цікавую пастаноўку зрабілі тэатральную паводле твораў Максима Знака «Закамерон». Вот Уладзь там таксама у якасці актора, на жаль, не патрапіў на прэм'еру, але, думаю, па вяртанні яшчэ будуць паказы, і мы гэта ўсё пабачым і абмяркуем. У любым выпадку. Да. Ну што, хочаш што-нибудь сказаць яшчэ ад сябе? Вялікі дзякую, прывітанне беларусам усяго света, хто мяне глядзіць. Буду вельмі рады, калі смагу даехаць і да вас у тым ліку. Дзякую вялікі. Гэта на заўвагу тым беларусам па ўсім свеце: Бразілія, Канада, Ірландыя, Аўстралія, Новая Зеландыя і ўсе астатнія, куды яшчэ пакуль, можа быць, Владимир не даехаў со сваёй творчымі сустрэчамі, спевамі і расказамі. Дарэчы, мы можем дуэтам паехаць. Будзе у нас такая літаратурна-музычная вандроўка. Дміцер, з вами хоть на Луну. Дзякуй вялікі. Владимир Пугач, Дміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, запрашайце, чакайце, сустракайце. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.